У Беларусі 20-я гадзіна, у эфіры «Аб'ектыў», галоўнае інфармацыйнае выданне. Анастасія Русецкая, вітаю, шановное гаспадарства, і сёння пакажам. Спыненне вайны, амерыканская дапамога ўкраіне і рэйтынг Уладзіміра Зяленскага. Дональд Трамп выступіў з прамоваю па выніках перамоваў у Саудаўскай Аравіі. Расія хоча нешта зрабіць, яны хочуць спыніць гэтае дзікае варварства. Тое, што там адбываецца. Салдаты гінуць тысячамі кожны тыдзень. Гэта недарэчна. Цэны застануцца пад кантролем. Сёлетні рост мае ўкласціся ў 5%. Рост доходов, которого добились чиновники в прошлом году, он просто будет съедаться инфляцией в этом году. Этого чиновники допустить сейчас не могут. Беларуская кампанія вырабляе алей з рапсу з акупаваных украінскіх тэрыторыяў. Літва прыпыніла яго транзіт. Яны ўжо не проста арыштавалі гэтыя вагоны, але і памянялі свой закон, памянялі правілы. Дональд Трамп пасля сустрэчы дэлегацыяў Расіі і ЗША ў Эр-Рыядзе чарговы раз заявіў, што можа хутка спыніць вайну ва ўкраіне. Амерыканскі прэзідэнт таксама выказаўся пра неабходнасць правесці выбары ва ўкраіне, каб браць удзел у перамовах. Рэйтынг жа Зяленскага, паводле Трампа, абрынуўся да 4%. Словы выклікалі рэакцыю не толькі ў Кіеве. Руслан Ігнатовіч. Перамовы амерыканскай і расійскай дэлегацыі ў Саудаўскай Аравіі прайшлі добра, кажа Дональд Трамп. Расія хоча нешта зрабіць, яны хочуць спыніць гэтае дзікае варварства. Тое, што там адбываецца. Салдаты гінуць тысячамі кожны тыдзень. Гэта недарэчна. На пытанне, ці ёсць у яго паведамленне для украінцаў, якія могуць адчуваць сябе здраджанымі або расчараванымі праз тое, што іх не запрасілі на перамовы, Трамп адказаў. Я чуў, што яны засмучаныя праз тое, што ў іх няма месца за сталом, але ў іх было месца 3 гады і доўга да гэтага. Гэта можна было рашыць вельмі лёгка. Нават пасрэдны перамоўца мог бы урэгуляваць гэты канфлікт яшчэ гады таму. Без, як я думаю, вялікай страты тэрыторыяў, з мінімальнымі стратамі земляў, без ахвяраў, без разбураных гарадоў, якія цяпер проста ляжаць у руінах. Але большасць украінцаў, якія ў 2019 годзе прагаласавалі за Уладзіміра Зяленскага, хацелі менавіта міру. Собственно, на этом, как говорят, билете и пришел до власти. И он наивно, и тут я абсолютно, это как бы мое мнение, верил в то, что с Россией можно договориться, что Россия может пойти на какие-то уступки и позволить Украине существовать как суверенному независимому государству, которое хочет быть частью западного мира, прежде всего Европейский Союз. На прэс-канферэнцыі ў Мар-а-Лаго Трамп казаў і пра дапамогу, якую ЗША надалі Украіне. Прэзідэнт Зеленскі сказаў на мінулым тыдні, што ён не ведае, дзе палова грошай, якія мы яму перадалі. Мы далі, здаецца, 350 мільярдаў долараў. Ну, допустим, сума крыху меншая, але гэта вялізныя грошы. І нам трэба выраўноўваць сітуацыю з Еўропай, бо Еўропа дала значна меншы адсотак ад гэтай сумы. Аднак гэтыя звесткі ніяк не супадаюць з тымі, што на сайце Пентагону. Там размешчаны дакумент, які уяўляе сабой інфаграфіку, падрыхтаваную Міністэрствам абароны ЗША і апісвае маштабы вайсковай дапамогі ўкраіне з моманту поўнамаштабнага ўварвання Расіі 24 лютага 2022 года. Дакладная сума вайсковай дапамогі ЗША ўкраіне на 19 снежня 2024 года складае 50 мільярдаў 900 мільёнаў. Гэтая сума залучае 21 мільярд 200 мільёнаў ініцыятыва USAID, закуп узбраенняў у вытворцаў, 29 мільярдаў 700 мільёнаў, праграма Presidential Drawdown Replacement, замена ўзбраенняў, перададзеных Украіне з амерыканскіх запасаў. Дадаткова ў пашырэнне абароннай прамысловасці ЗША інвеставалі 7 мільярдаў долараў. Яшчэ адна рэзанансная заява Трампа. Нібыта рэйтынг Уладзіміра Зяленскага цяпер складае ўсяго 4%. Аднак ён не патлумачыў, адкуль узяліся гэтыя лічбы.
Ми бачили цю дезінфармацію. Мы бачылі гэтую дэзінфармацыю. Мы разумеем, што яна зыходзіць ад Расіі. Мы разумеем гэта, і ў нас ёсць доказы, што гэтыя лічбы абмяркоўваюцца паміж Амерыкай і Расіяй. На жаль, прэзідэнт Трампа, мы да яго ставімся з вялікай павагай, як да лідара народу, які мы вельмі паважаем, амерыканскі народ, які нас увесь час падтрымлівае. Трамп, на жаль, жыве ў гэтай дэзінфармацыйнай прасторы. Паводле пытання Кіеўскага міжнароднага інстытуту сацыялогіі, на першую палову лютага 57% украінцаў давяраюць прэзідэнту Зеленскаму. Сейчас мы видим отступление американцев от традиционной политики использования силы для того, чтобы предотвращать войны и для того, чтобы защищать демократию, свободу слова, верховенство права, права человека. Даўні добры знаёмы Дональда Трампа, экс-прэм'ер Вялікай Брытаніі Борис Джонсон патлумачыў, што заявы Трампа не маюць на мэце гістарычнай дакладнасці, а цытата скіраваныя на тое, каб шакаваць еўрапейцаў і справакаваць іх на дзеянні. Таксама Джонсон нагадаў, што ў ягонай краіне падчас Другой сусветнай вайны не было ўсеагульных выбараў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. На фоне заяваў Дональда Трампа Кіеў наведвае спецпрадстаўнік ЗША ў пытаннях Расіі і Украіны Кіт Келах. Свой візіт чыноўнік назваў шансам правесці добрыя патэнцыйныя перамовы і запэўніў, што выслухае пазіцыю украінскага боку наконт мірнага пагаднення з Расіяй. Мы будем слухаць, мы готовы даць неабходнае, мы разумеем неабходнасць гарантыю бяспекі для Украіны. Частка маёй місіі гэта слухаць. Затым я вярнуўся ў ЗША і пагавару з прэзідэнтам Трампам, каб быць упэўненымі, што мы ўсё правільна разумеем. Першай у межах візіту сталася сустрэча Келага з кіраўніком офісу прэзідэнта Украіны Андрэем Ермаком. Апошні падкрэсліў, што украінскі бок зацікаўлены ў абаронным і эканамічным партнёрстве з ЗША, ды спадзяецца на працяг амерыканскага падтрымання. Плануецца, што Келаг прабудзе ў Кіеве мінімум 2 дні, за якія сустрэнецца з Уладзімірам Зеленскім і галоўнакамандуючым ЗСУ Аляксандрам Сырскім, а таксама наведае лінію фронту. Бяспека Еўропы і падтрыманне Украіны. Гэтае пытанне абмеркавалі падчас другой сустрэчы заходніх лідараў у Парыжы, якую ініцыяваў прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон. У перамовах узялі ўдзел краіны, якія не прысутнічалі на першым спатканні. Сярод іх Канада, Нарвегія, Швецыя, Бельгія, а таксама нашыя суседзі – Літва і Латвія. Тым часам у Брусэлі ўзгаднілі 16-й пакет санкцыяў супраць Расіі. Пра гэта паведаміў журналіст радыё «Свабода» Рыкард Юзвяк у сваім уліковым запісе ў садсетцы X. Ён адзначыў, што фармальна пакет анансуюць 24 лютага, у трэцюю гадавіну поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Раней выданне Bloomberg паведамляла, што санкцыі, сярод іншага, могуць паступова забараніць імпарт расійскага алюмінію, увесці абмежаванні супраць 70 танкераў, што транспартуюць расійскую нафту, ды працягнуць адключэнне шэрагу банкаў РФ ад сістэмы SWIFT. Пад санкцыі могуць таксама трапіць дзясяткі кампаніяў з Кітаю і Турцыі, што дапамагалі Крамлю абысці папярэднія абмежаванні еўразвязу. У Беларусі могуць перагледзець некалькі дзясяткаў тысяч прысудаў, а частку змякчыць згодна з абноўленым крымінальным кодэксам. Пра гэта заявіў намеснік старшыні Вярхоўнага суда Валерый Калінковіч. Чаму ўрад пастанавіў лібералізаваць сістэму? Беларусы законапаслухмяныя грамадзяне. У нас нізкі ўзровень злачыннасці. У нас няма ніякіх масавых крымінальных падзей, акрамя крымінальнага пераследу без падстаў супраціўніка Лукашэнка. Тое, што адбываецца зараз, я расцэньваю як палітычны крок, як спробу гандлю палітвязнямі. Лукашенко рэагуе ў тым ліку на спробы Трампа наладзіць дыялог з Расійскай Федэрацыяй. Згодна з абноўленым дакументам, на змякчэнне прысуду змогуць разлічваць асобы з інваліднасцю, жанчыны і самотныя мужчыны з дзецьмі да 14 гадоў, а таксама асобы, якія ўпершыню здзейснілі няцяжкае злачынства. Пры гэтым захада не будзе распаўсюджвацца на так званыя экстрэмісцкія артыкулы.
Крэдыты на нерухомасць пайшлі ўгару. Вырасла запазычанасць арганізацыяў і прадпрыемстваў перад банкамі і дзяржавай. А зарабляць гэтым суб'ектам ізноў не дадуць. Стварэнне экспертных групаў не дапамагло знайсці рэцэпту ратавання ад рэгулявання коштаў. Марх ізноў распісала на год планкі росту цэнаў. Юлія Цяльпук. У траўні нямытая бульба мае права каштаваць не больш, чым рубель 10 копеек. Морква рубель 40 копеек. Максімальная лютаўская цана на яблыкі 3,47. Ад гэтага месяца да ліпеня кошты на сацыяльна значныя тавары і паслугі могуць вырасці не больш, чым на 1,9%, вызначыла Міністэрства антыманапольнага кіравання і гандлю. Другая кропка росту ад ліпеня-жніўня да канца года. Цэны могуць вырасці яшчэ на 3,4%. Што праўда, Март настойвае, каб агулам за год рост не перавышаў 5%. А як жа анансаваная Романом Галоўчанкам формула справядлівага росту цэнаў? То есть уйти от прямого регулирования цены по позициям достаточно широкого спектра, перейти в режим ценовых коридоров. Аналітычная сістэма аналіз цэнаў на аснове штучнай інтэлігенцыі мелася атрымліваць усю інфармацыю пра тавары і цэны ў рэальным часе і адсякаць спекулятыўныя надбаўкі. Чыноўнікі, аднак, засталіся пры рэгуляванні цэнаў пастановою 713. Чаму? У компании нет уже той возможности повышать доходы теми же темпами, как в прошлом году. То есть люди действительно начнут очень сильно ощущать этот рост цен, и тот рост доходов, которого добились чиновники в прошлом году, он просто будет съедаться инфляцией в этом году. Этого чиновники допустить сейчас не могут. Вызначальным для сённяшняй палітыкі цэнаўтварэння аказаўся паказнік, у якім урад летась не дасягнуў запланаванага росту. Это экспорт. Несмотря на то, что объем поставок вырос на $1 700 000 000 или на 3,5% ниже, чем ставилась задача. Как вы помните, это было 107,6%. У выніку маем дысбаланс у вонкавым гандлі таварамі. Завозім у Беларусь на 13% больш тавараў, чым прадаем за мяжу. Без адмены санкцыяў гэтая розніца будзе нарастаць, дрэнна ўздзеяць на курс рубля і ціснуць на цэны імпартных тавараў, кажа эканамістка Аліса Рыжыченка. Рэальныя даходы насельніцтва таксама сёлета не могуць расці ў тэмпах мінулага года. Это искусственно созданный рост доходов. Он обусловлен в первую очередь даже скажем так, не решениями сверху вниз, да, что вот доходы должны расти, а тем, что на рынке труда сформировался огромный дефицит. И чтобы удерживать кадры, работодатели вынуждены повышать зарплаты. И, соответственно, в следующем году, да, такой возможности финансовой уже нету, тем более в условиях ограничения цен. Рэгуляванне цен на гэты момант знізіла маржу некаторых прадпрыемстваў да 1%. Запасу на рост заробкаў няма. Дадаюць цяжару на запашаныя арганізацыямі крэдыты. Вяртаюць, якія згодна з графікам, далёка не ўсе. Але ў гэты канкрэтны момант станоўча выглядае індэкс спажывецкай упэўненасці, які вылічваюць эксперты даследчага цэнтру Бэрок. Роўна 26% рэспандэнтаў лічаць, што эканамічная ситуация полепшилася, столькі ж, что погоршилася. 34% сообщают о том, что изменений больших не произошло. Что касается оптимизма и взгляда в будущее, то около 30% сообщают о том, что экономическая ситуация улучшится. И только 19% говорят о том, что она ухудшится. Згодна з прагнозамі незалежных экспертаў, інфляцыя на нерэгуляваныя тавары сёлета будзе двухзначнаю. Зрэшты, і на некаторыя рэгуляваныя харчы таксама. Гэтак летась, нягледзячы на абмежаванні, тая ж бульба вырасла ў цане амаль на 31%. Юлія Цяльпук, Белсат. Літва прыпыніла транзіт праз краіну рапсавага алею беларускай кампаніі «Аграпрадукт». Прычына ў паходжанні прадукцыі. Паводле беларускага расследавальніцкага цэнтру, кампанія вырабляе рапс з сыравіны, частка якой вырашчаная на акупаваных тэрыторыях Украіны. Ян Федарович працягне тэму. Транспартавая кампанія ЛТГ «Карго» заявіла пра спыненне транзіту праз Літву рапсавага алею вытворчасці беларускай фірмы «Аграпрадукт». На станцыі Кіана затрымалі 8 вагонаў з прадукцыяй. Трэба прызнаць, што яны адрэагавалі вельмі аператыўна, то бок расследаванне толькі выйшла вось сёння. І сёння па выніках каментароў, якія мы бралі яшчэ пэўную колькасць дзён таму, яны ўжо не проста арыштавалі гэтыя вагоны, але і памянялі свой закон, памянялі правілы.
Цяпер ЛТГ «Карго» вядзе ўнутраны разбор. Нагодаю сталася тое, што беларускі расследавальніцкі цэнтр расказаў пра схемы збыту прадукцыі таварыства з абмежаванай адказнасцю «Аграпрадукт». Кампанія пастаўляла ўкраіны еўразвязу рапсавы алей, частку якога вырабілі на сыравіне з акупаванай тэрыторыі ўкраіны. Ці маглі ў аграпрадукце не ведаць аб паходжанні насення рапсу? Наўрад ці. Таму што ў здзісе таварасуправаджальным дакуменце на пастаўку выразна пазначаны адрас адпраўлення Расійская Федэрацыя, але вобласць украінская, херсонская. Пасля перапрацоўкі ў тым ліку і гэтага рапсу беларускае прадпрыемства пастаўляла алей ўкраіны еўразвязу. Самая кампанія «Аграпрадукт» месціцца ў Камянецкім раёне Берасцейскай вобласці. Яна пазіцыянуе сабе як аднаго з найбуйнейшых дастаўцаў алею і шроту ў Беларусі. Производственные мощности позволяют перерабатывать более 300 тысяч тонн семян масленичных культур в год. 80% продукции поставляется на экспорт. Паводле супольнасці чыгуначнікаў Беларусі летась прадукцыя кампаніі «Аграпрадукт» паступала ў ЕЗ у асноўным праз Літву і Латвію. Аб'ём праз гэтай краіны 100 тысяч тоннаў. Частка асядала на ўнутраным рынку Літвы і Латвіі, частка ішла далей на продаж. Пры гэтым, паводле БРЦ, рапс, які экспартуецца з Херсоншчыны, на 30% таннейшы за рынкавы кошт. Мы доказалі як мінімум один кейс, калі яны закупалі гэтае зерне ў рэпрэсаванага украінскага фермера, які ў часе паўнамаштабнага ўварвання удзельнічаў у акцыях супраціву расійскаму ўварванню. Проста цяпер кампанія «Аграпрадукт» не пад санкцыямі еўразвязу, але яшчэ 2 гады таму украінскія ўлады ўнеслі ў санкцыйны спіс аднаго з галоўных уласнікаў аграпрадукту кампанію «Транзіт Аўта 2003». Яе абвінавацілі ў дапамозе агрэсару, а дакладней у перавозе вайсковай тэхнікі і вайскоўцаў чыгуначным транспартам. Ян Федарович, Белсад. У Ватыкане заявілі пра пагаршэнне стану здароўя папы Францішка. У 88-гадовага пантыфіка, якога шпіталізавалі на мінулым тыдні з бранхітам, выявілі двухбаковае запаленне лёгкіх. Паводле прэс-службы Ватыкану, новы дыягназ патрабуе дадатковай тэрапіі, таму папа рымскі застанецца ў шпіталі на нявызначаны тэрмін. Нягледзячы на цяжкі стан, азначаецца, што кіраўнік каталіцкай царквы ў бадзёрым настроі і просіць вернікаў маліцца за яго. Гэта чацвёртая шпіталізацыя папы Францішка за апошнія 4 гады. Пазалетась ён правёў 3 дні ў больніцы ў звязку з бранхітам. Частыя праблемы пантыфіка з дыхальнай сістэмай, наступства таго, што ў маладосці ён хварэў на плеўрыт, і яму выдалілі частку лёгкага. У Беластоку пад пагрозаю магілы некаторых выбітных беларусаў. Праз тое, што няма каму аплаціць арэнду месцу спачыну. Грамадская ініцыятыва аховы магілаў беларускіх дзеячаў у Беластоку збірае грошы на аплату наступных 20 гадоў арэнды. Сабраць засталося менш за палову неабходнай сумы, каля 1200 еўраў. Ірына Дарафійчук. Просим звярнуцца 23.10.24 года. Такія паведамленні з'явіліся на пахаваннях некаторых беларускіх дзеячаў у Беластоку. Ёсць 4 магілы беларускіх дзеячаў, якія зрабілі вялікі ўнёсак у тое, каб Беларусь гучала на гэтых землях, але іх няма сваякоў, якія б аплацілі гэтыя магілы. Паводле заканадаўства, гэтыя месцы могуць быць вызвалены пад новыя пахаванні, калі не будзе новых сваякоў. У магілах, пра якія вядзецца, агулам пахаваны 9 чалавек. На жаль, загінуў за Беларусь, за беларускую справу. Гэта магіла Мікалая Чарнецкага. Навуковец і публіцыст, удзельнік беларускага нацыянальнага падполля, зазнаў пераслед і польскіх, і савецкіх уладаў. Прасоўваў беларускую культуру, агулам беларускую справу, і ўжо апынуўшыся ў Беластоку, таксама быў адным з кіраўніком беларускага камітэта, в прынцыпе, за што і ахвяраваў жыццём. Лявон Богуш, разам з якім пахаваныя ягоная жонка і бацькі, быў адным са стваральнікаў беларускага тэатральнага руху на Беластотчыне. Пра ягонага брата Сергея, пахаванага побач, вядома толькі з некралогу. Сергей Богуш в часе акупацыі Заходняй Беларусі палякамі прымаў актыўны ўдзел у беларускім культурна-адраджэнскім жыцці. Музыка, кампазітар і дырыжор Кастусь Кіслы пахаваны разам з жонкай і дачкой. Заснавальнік і кіраўнік некалькіх хораў у Беластоку перажыў савецкі арышт, уцёк з турмы. У эміграцыі папулярызаваў беларускую музыку.
Для людей, беларусаў сённяшніх, якія, напрыклад, не могуць паехаць на радзіму і наведаць магілы бацькоў і родных, можа быць такая свайго кшталту альтэрнатыва, можна прыйсці, паставіць знічы, пакласці кветкі на магілу беларусаў, якія змагаліся за беларускую справу і цяпер спачуваюць на могілках усіх святых у Беластоку. Агулам на аплату запазычанасці і арэнды магілаў на наступныя 20 гадоў трэба сабраць 2650 еўраў. У падзяку за ахвяраванне прапаноўваюць экскурсіі ды памятныя сувеніры. Але важнейшае за падарункі – сімвалічнае значэнне дапамогі, мяркуюць арганізатары. Галоўны эфект той, што нарэшце мы пачынаем злучацца беларусы з Беларусі, беларусы з Падляшша. Раптам высветлілася, што тэма памяці, яна злучае людзей і бурыць вось тыя муры, якія, можа быць, і былі раней за намі, між намі таксама. Каб сабраць рэшту неабходных сродкаў, застаецца 4 тыдні. Дапамагчы праекту можна на краўдфандынгавай платформе «Гронка». Ірына Дарафейчук, Белсат. Адсутнасць ходнікаў, глыбокія ямы і бруд падчас дажджу. Беларусы працягваюць абурацца станам дарог. У Смілавічах мясцовы жыхар паказаў, як выглядаюць вуліцы раённага цэнтру пасля абяцанага чыноўнікамі рамонту. Нехто скажа, ну што ты хочаш? Робяць жа дарогі, робяць. Хіба ты не бачыш? Так, робяць. Але мяне абурае такі факт, што як яны робяць. А можа гэта і не ЖКХ робяць? Бо паглядзіце, сярэдзіну неяк заляпалі, а абочыны вон, як былі па калена ямы, так і паставаліся. Тыя ж праблемы ў жыхароў Фаніпалю, а дакладней 2 мікрараёнаў гораду – Паўднёвы 2 і Паўднёвы 1. Як паведамляе «Мінская праўда» са спасылкаю на мясцовых жыхароў, за 17 гадоў існавання мікрараёнаў там не ўпарадкавалі ніводнай дарогі. Няма ходнікаў і асфальту, а падчас дажджоў пясчанае пакрыццё ператвараецца ў, цытата, суцэльнае балота, у якім захрасаюць машыны. Апроч таго, у Паўднёвы 2 не заязджае грамадскі транспарт, а таму мясцовыя дзеці мусяць хадзіць у школу пешшу. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Таксама зазірайце і на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пра найцікавейшыя артыкулы маіх калегаў праз імгненне. Беларусы аптымістычна глядзяць на эканоміку. Паводле даследчага цэнтру «Бэрок» нашыя суайчыннікі ацэньваюць сітуацыю ў гэтай галіне лепш, чым яна ёсць насамрэч. Аднак, якія праблемы ў эканоміцы існуюць і як іх давядзецца развязваць цяперашнім уладам, эксперты «Бэрок» распавялі падчас брыфінгу. Асноўныя тэзы сабралі нашыя калегі з старонкі belsat.eu. Прынамсі, эканаміст Дмітрый Крук адным з самых галоўных выклікаў назваў замежны гандаль, які або прыносіць валюту, або вымывае яе з краіны. Апошні працэс акурат пачаўся для Беларусі. Эканаміст патлумачыў, што экспарт значна прасеў, імпарт таксама, але ў меншай ступені. Разам з тым Дмітрый Крук адзначыў, што для ўладаў Беларусі сёння вельмі мала крыніцаў, з якіх можна кампенсаваць адмоўнае сальда вонкавага гандлю. Што рабіць у такой сітуацыі, падрабязнасці знойдзеце на belsat.eu. Днямі стала вядома, што Вашынгтон і Менск рыхтуюць угоду, паводле якой з турмаў і калоніяў можа выйсці значная колькасць палітвязняў. Пра гэта ў інтэрв'ю выданню «Нью-Йорк Таймс» заявіў памочнік дзяржаўнага сакратара ЗША ў пытаннях усходняй Еўропы Крыстафер Сміт. Меркаванне на гэты конт журналістка Белсату Любоў Лунёва апублікавала на нашай інтэрнэт-старонцы. Аўтарка звярнула ўвагу, што паводле публікацыі ўсіх палітвязняў адначасова не выпусцяць. Не называюць і колькасці асобаў, якія выйдуць на волю. А гэта адно з галоўных пытанняў. Таксама Любоў Лунёва цікавіцца. Улады дазволяць застацца вызваленым на радзіме, ці паўторыцца сцэнар, які бальшавікі зладзілі пасля 1917-го. Гэтае ды іншае меркаванне журналістаў і экспертаў чытайце на belsat.eu. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп зрабіў шэраг гучных заяваў адносна Ўкраіны. Палітык абвінаваціў менавіта Кіеў у пачатку вайны, абвесціў пра нібыта нізкі рэйтынг Зеленскага і фактычна запатрабаваў правесці выбары. У свеце адрэагавалі, якім чынам паглядзелі таксама і нашыя калегі з belsat.eu.
Актыўна каментуюць словы прэзідэнта ЗША ў еўрапейскіх і амерыканскіх медыях. Гэтак выданне CNN заявіла, што Трамп нанёс чарговы удар Украіне. Брытанская «Таймс» адзначыла, што амерыканскі лідар непраўдзіва вінаваціць Украіну ў пачатку вайны і спрабуе перапісаць гісторыю. А паводле французскага «Le Monde» у Трампа, цытата, няма плану пабудаваць мір. Ён зацікаўлены толькі ў спыненні агню. Нямецкае ж выданне «Шпігель» зрабіла выснову: хто баіцца Трампа, той ужо прайграў. Беларускі паэт Андрэй Хадановіч прэзентаваў у Варшаве сваю кнігу вершаў да оперы «Дзікае паляванне караля Стаха», прэм'ера якой адбылася ў верасні 2023 года. У вечарыне ў беларускім моладзевым хабе, што прайшла ў межах тыдня роднай мовы, узяла ўдзел і аўтарка музыкі да оперы, кампазітарка Вольга Падгайская. Завіталі на імпрэзу і нашыя калегі з Belsat.eu. Андрэй Хадановіч у размове з журналістам Белсату прызнаўся, што вершы да оперы пісаліся пад прэсінгам жорсткага дэдлайну, і ўсё было гатова прыблізна за 1,5 месяца. Таксама паэт адзначыў, тэксты дасылаліся кампазітарцы асобнымі кавалкамі, ухваляліся рэжысёрам і на іх вельмі хутка пісалася музыка. Ініцыявала аб'яднанне вершаў у асобную кніжку, паводле Андрэя Хадановіча, мастачка з Кракава Ганна Каспяровіч. Менавіта яна паказала сваю графіку да тэкстаў заснавальніцы выдавецтва «Гутенберг» Валянціне Андрэевай, а тая захапілася ідэяй выдаць кнігу. Цалкам рэпартаж з прэзентацыі ў Варшаве чытайце на Belsat.eu. І на гэтым аб'ектыве ўсё. Эфір працягне праграма «Белсат Зум». Госць Вітаўта Сіўчыка, палітолог Дмітрый Балкунец. І галоўная тэма дня – заявы Дональда Трампа з нагоды перамоваў па Ўкраіне і далейшая палітыка Злучаных Штатаў. Запрашаю.